З'явілася магчымасць раскрыць дэталі баявой аперацыі, у ходзе якой загінулі нашы пабрацімы. Ваяры палка Каліноўскага батальёна «Волат» утрымлівалі пазіцыі ў Бахмуце. Нашыя хлопцы адбівалі штурм акупантаў і вялі стралковы бой. Па дому, у якім знаходзілася наша група, адпрацавала ствольная буйнакаліберная артылерыя ворага. Адбыўся абвал будынка. Частка нашых байцоў апынулася пад заваламі. Другая група разам з медыкамі высунулася для эвакуацыі і аказання дапамогі. 4 ваяроў засталіся пад заваламі без магчымасці іх эвакуацыі. У момант эвакуацыі і прыкрыцця адыходу групы загінуў камандзір груп. Ён коштам свайго жыцця даў змогу для эвакуацыі параненых. Пазней была адпраўлена 3-я група для разбору завалаў і эвакуацыі цел загінуўшых. У сувязі са шчыльным агнём і працягам артылерыйскага абстрэлу будынак быў цалкам разбураны. Баі працягваюцца. Магчымасці забраць целы героя палка ў дадзены момант няма. Зараз гэта ўся інфармацыя, якую мы можам даць.